Усіх узе, Ты заўсёды разам з намі. Богу заспявайма ўсе, спеў падзякі, радасці спеў. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Касцёл сёння ўспамінае святога Бартламея, который был апостолом. Праз яго заступніцтва будзем прасіць Пана Бога ў нашых інтэнцыях. Асабліва гэтая святая Імшу я спрабую ва ўсіх інтэнцыях, якія была прачытаная, якія былі прачытаны перад святой Імшой, да святога Архангела Міхала, каб ва ўсім збылася святая воля Божая. Перапросім за нашы грахі, каб мы маглі годна злажыць гэтую найсвяцейшую ахвяру. Пане, Ты пасланы аздаравіць скрушаных сэрцам, змілуйся над намі. Змілуйся над намі. Хрысце, Ты прыйшоў паклікаць грэшнікаў, змілуйся над намі. Змілуйся над намі. Пане, Ты сядзіш праваруч Айца, каб заступацца за нас, змілуйся над намі. Змілуйся над намі. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе, дзякуем Табе, дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару Нябесны, Божа Ойча Усемагутны, Пане Сыне Адзінародны, Езу Хрысце, Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі, які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне наша, які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі, бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым, у хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Пане наш Божа, умацуй нас у шчырай веры, якая з'яднала святога апостала Варфаламея з Тваім Сынам. Праз яго заступніцтва ўчыні, каб Твой Касцёл стаў сакрамэнтам збаўлення для ўсіх народаў. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Апакаліпсіса святога апостала Яна. Анёл гаварыў са мной, кажучы: «Хадзі, я пакажу табе нявесту, жонку Ягняці». І ўзнёс мяне ў захапленні анёл на вялікую высокую гару і паказаў мне святы горад Ерузалем, які сыходзіў з неба ад Бога і меў Божую славу. Ззянне ягонае падобнае да каштоўнага, быццам яшма каменя, чыстага як крышталь. Меў ён мур вялікі і высокі, меў 12 брамаў, а на брамах 12 анёлаў і напісаны імёны 12 пакаленняў сыноў Ізраэля. З усходу тры брамы, і з поўначы тры брамы, і з поўдня тры брамы, і з захаду тры брамы. І мур горада меў 12 падмуркаў, а на іх 12 імёнаў 12 апосталаў Ягняці. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Святыя Твае, Пане, абвесцяць Тваю славу. Святыя Твае, Пане, абвесцяць Тваю славу. Няхай славяць Цябе, Пан, усе Твае стварэнні. І ўсе святыя Твае благаслаўляюць Цябе. Няхай апавядаюць пра славу Твайго валадарства і магутнасць Тваю абвяшчаюць. Святыя Твае, Пане, абвясцяць Тваю славу. Няхай сыны чалавечыя даведаюцца пра Тваю немагутнасць і пра веліч славы Твайго валадарства. Валадарства Тваё — валадарства ўсіх вякоў, і панаванне Тваё з пакалення ў пакаленне. Святыя Твае, Пане, абвясцяць Тваю славу. Пан справядлівы на ўсіх сваіх шляхах і верны ва ўсіх сваіх справах. Блізкі Пан да ўсіх, хто Яго кліча, да ўсіх, хто кліча Яго ў праўдзе. Святыя Твае, Пане, абвясцяць Тваю славу. Алілуя, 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 Алілуя. Рабі Ты Сын Божы, Ты Валадар Ізраэля. Алілуя, Алілуя. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Яна. Хвала Табе, Пане. У той час Філіп знайшоў Натанаэля і сказаў яму: «Мы знайшлі таго, пра каго пісалі ў законе Майсей і прарокі, Езуса, сына Юзафа з Назарэту». Але Натанаэль сказаў яму: «Ці можа быць штосьці добрае з Назарэту?» Філіп адказаў яму: «Ідзі і паглядзі». Езус, убачыўшы Натанаэля, які ішоў да яго, сказаў пра яго: «Вось сапраўдны ізраільцянін, у якім няма падману». Натанаэль сказаў яму: «Адкуль ты ведаеш мяне?» Езус сказаў яму ў адказ: «Перш чым Філіп паклікаў цябе, я бачыў цябе, калі ты быў пад смакоўніцай». Адказаў яму Натанаэль: «Рабі, ты Сын Божы, ты Валадар Ізраэля». Езус сказаў яму ў адказ: «Ці ты верыш таму, што я сказаў табе, што бачыў цябе пад смакоўніцай? Убачыш больш за гэта». І кажа яму: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, убачыце неба расчыненае і анёлаў Божых, якія ўзыходзяць і сыходзяць на Сына Чалавечага». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Сядайце. Сённяшняе Евангелле паказвае, гаворыць аж аб трох сведчаннях. Першае сведчанне — гэта калі Філіп гаворыць пра Езуса Натанаэлю, гаворыць, што нашлі таго, пра каго пісалі ў законе Майсея і прарокі. Далей таксама Езус гаворыць сведчанне пра Натанаэля, калі кажа словы: «Вось сапраўдны ізраільцянін, у якім няма падману». І потым сам Натанаэль гаворыць таксама сведчанне пра Езуса: «Рабі, ты Сын Божы, ты Валадар Ізраэля». Як бачым, сведчанне вельмі патрэбнае. Сведчаннем ведаем і можам пра іншых вельмі шмат. Можам гаварыць адзін аб адным вельмі шмат рэчаў. Але самае найважнейшае ў нашым жыцці — гэта сведчанне Бога аб нас. Як гэта сведчанне зразумець, як яго адчытаць? Найлепшым момантам з'яўляецца лучнасць з ім, перадусім на малітве, на штодзённай малітве. Бо тады, гледзячы і робячы добры рахунак сумлення, Добра молячыся да Бога, магу зразумець, ці я сапраўды з'яўляюся добрым чалавекам, ці з'яўляюся добрым мужам, добрай жонкай, добрым святаром, папросту ці з'яўляюся добрым чалавекам. Малітва заўсёды падкажа, што я маю на сумленні, ці верны Божым запаведзям, ці перадусім верны запаведзі любові, дзе ведаем, што маю любіць Бога, бліжняга, як самога сябе. Поэтому сапраўды найлепшае сведчанне Божае. І няхай у сваім жыцці не шкадую часу, каб пачуць гэтае сведчанне і каб сапраўды зрабіць сваё жыццё яшчэ лепшым, даспадобы Богу. Праз заступніцтва святога Барталамея Апостала узнясём да Бога ў нашай супольнай малітве патрэбы Касцёла і свету. Молімся за Божы Касцёл, каб ён без перашкодаў мог абвяшчаць Евангелле і весці народы да збаўлення. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святога Айца, біскупаў і святароў, каб яны, выконваючы апостальскае служэнне, неслі Хрыста ўсім народам. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія шчыра шукаюць Бога, каб яны адчулі Яго прысутнасць у глыбіні сваіх сэрцаў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за вернікаў нашай парафіі, каб яны, аб'яднаныя хрысціянскай любоўю, жылі як адна Божая сям'я. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ва ўсіх інтэнцыях, у якіх адпраўляецца святая Імша, просячы заступніцтва святога Арханёла Міхала. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой Імшы, каб мы цанілі і выкарыстоўвалі кожную хвіліну, якую дае нам Бог. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны вечны Божа, выслухай малітвы Твайго Касцёла і праз заступніцтва святога Барталамея адары нас сапраўдным спакоем. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Табе ахвярую, Пане мой, усё маё жыццё, і цяпер я Твой назаўсёды. Гэта маё сэрца, паглядзі, Ты любоў мая, адзіная. Табе ахвярую, Пане мой, усё маё жыццё, і цяпер я Твой назаўсёды. Гэта маё сэрца, паглядзі, Ты любоў мая, адзіная. Маліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Усемагутны Божа, у свята апостала Барталамея мы складаем Табе ў яго гонар ахвяру праслаўлення. Просім Цябе, праз яго заступніцтва не пакінь нас без Тваёй дапамогі, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Бо Ты, спрадвечны пастыр, не пакідаеш сваю аўчарню, але праз святых апосталаў няспынна атуляеш яе апекай, Каб кіравалі ёй тыя людзі, якім Ты, як намеснікам Твайго Сына, даручыў пастырскую ўладу. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі ўсклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу. Вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табой і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Казімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным. У еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Арханёлам Міхалам, са святым Барталамеем і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Супакой. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Упавши на колени, Бога спокойно, уложив сердцем мені, хвала, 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 спявайся, Езусу Гасанна, удвоенаму хлебе, хвала, хвала, хвала. Похвалай народе, вечары і рана, на захадзе і ўсходзе, хвала, хвала, хвала. О, Збаўчая ахвяра, што ратункам стала, будзь вечна праслаўлёна. Хвала, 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 Ойца. Ласкавы Ойча, адзначаючы свята апостала Варфаламея, мы з радасцю прынялі задатак вечнага збаўлення. Просім Цябе, няхай гэты сакрамант падтрымлівае нас і ўзмацняе у зямным вандраванні і прывядзе да нябеснага валадарства праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Святы Арханёл Міхал, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць пакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Будзь заўсёды благаслаўлёны. Усімі намі благаслаўлёны, Найсвяцейшы Сакраманце наш нябесны тэстамэнт, будзь заўсёды пахвалёны, усімі намі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт наш нябесны тэстамэнт, будзь заўсёды благаслаўлёны, усімі намі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт наш нябесны тэстамэнт. Пане Езу Хрысце, укрыты ў Найсвяцейшым Сакраманце, мы прыходзім да Цябе і прыносім усе нашы просьбы, якія ўкрытыя таксама ў нашым сэрцы, пра якія Ты добра ведаеш. Хочам дзякаваць Табе за ўсё дабро, якое спасылаеш кожнага дня на нас. Перапрашаем за тое, што не выкарыстоўваем ласкі ў дарозе да святасці. Перапрашаем за тое, што вельмі часта крыўдзім Цябе нашымі поступкамі, нашымі грахамі, нашымі занядбаннямі, нашымі учынкамі, якія робім. Хочам прасіць Цябе аб прабачэнні, хочам прасіць Цябе таксама ва ўсіх інтэнцыях, якіх была справавана святая Імша, асабліва аб вызваленні ад розных налогаў, якія пануюць у нашым свеце, ад налогу п'янства в гэтым месяцы асабліва. Хочам прасіць таксама за ўсіх, каму мы перадалі сваю малітву і хто яе патрабуе. Божа, прыйдзі мне на дапамогу. Пане, паспяшы да мяне на паратунак. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы нацалілі на Божым судзе. На ўшанаванне хору хэрувімаў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору серафімаў, запалі ў нас, Пане, полымя дасканалай любові. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы нацалілі на Божым судзе. На ўшанаванне хору хэрувімаў праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору хэрувімаў, удзялі нам, Пане, ласку адрачэння ад граху, каб мы маглі крочыць шляхам хрысціянскай дасканаласці. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору тронаў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору тронаў, улі, Пане, у сэрцы нашы духа сапраўднай і шчырай пакоры. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору панаванняў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору панаванняў, дай нам, Пане, ласку панавання над нашымі пачуццямі і адхілі ад нас дрэнныя жаданні. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору валадарстваў праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору валадарстваў, захавай, Пане, душы нашыя ад пастак і спакусаў злога духа. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім свеце. На ўшанаванне хору магуццяў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору магуццяў, дай нам, Пане, перамогу ў спакусах і збаў ад злога. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору княстваў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору княстваў, напоўні нас, Пане, духам сапраўднай і шчырай паслухмянасці. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору арханёлаў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору арханёлаў, Адары нас, Пане, вытрымкай у веры і ў добрых учынках, каб мы змаглі дасягнуць хвалы ў небе. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну Смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, памагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору анёлаў. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору анёлаў. Учыні, Пане, каб, дзякуючы ім капец у зямным жыцці, мы дайшлі да хвалы вечнай у небе. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне святога Арханёла Міхала. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. На ўшанаванне святога Арханёла Рафала. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. На ўшанаванне святога Арханёла Гаўрыэля. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. На ўшанаванне святога Анёла Ахоўніка. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Найслаўнейшы князю святы Міхале Арханёле, зверхнік войскаў нябесных, абаронца душаў, пераможца злых духаў, велічны слуга каралеўскага Божага дому, сваёй нябеснай дасканаласцю і магутнасцю ратуй нас ад злога, тых, хто з даверам просіць Тваёй абароны і апекі. Учыні, каб мы пад крыламі Тваёй надзвычайнай і штодзённай апекі ішлі наперад, верна служачы нашаму Богу. Прыбудзь, святы Арханёле Міхале, на дапамогу народу Божаму. Молімся. Усемагутны вечны Божа, які ў сваёй дабрыні і міласэрнасці для збаўлення ўсіх людзей выбраў святога Арханёла Міхала князем свайго Касцёла, дазволь, просім, каб гэты святы Арханёл сваёй дабрачыннаю правіцаю вызваліў нас ад усіх ворагаў нашых, як тых, якія цяпер нас абступілі, так і тых, якія ў хвіліну смерці падсцерагаць нас будуць. Няхай ён прывядзе нас перад аблічча велічы Тваёй, праз заслугі Езуса Хрыста, Пана нашага. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Ад пажару, голаду, вайны і заразы барані нас, Божа. Ад раптоўнай і неспадзяванай смерці сцеражы нас, Божа. Мы, грэшныя, Цябе, Бога, просім, выслухай нас, Божа. Таямніцу сакрамэнта вызваляйма шчыра ўсе, траціць моц старое права, бо ўжо новы завет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечнаму Тройцы, праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, Даўцу вечнага святла. Амэн. Молімся. Божа, праз пасхальную таямніцу Хрыста Ты адкупіў усіх людзей. Захоўвай у нас справу Тваёй міласэрнасці, каб мы, няспынна згадваючы таямніцу нашага збаўлення, удастоіліся атрымаць яе праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Слаўце Пана! Кожны малайце, Бог наш у сакраменце, славу Пана, кожны.